Я ж не показываю через группу поколения. Надо было у меня спросить, я бы тебе сказала. Да, здесь все тает немножко. Да, выбіралі дзяўчаты направа, хлопчыкі налева. І збірайцеся вось тут, дзе я стаю, на гэтай пляцоўцы. Вы такие Получается, та группа отдельно, а мы отдельно. Стільки на вас рятують на зустріч, вас успокаюють. Дзякую, дзякую вялікае. Добры дзень усім вам, рады вітаць, рады бачыць вас у нашым вялікім княстве Сула. Сапраўды гэта цікавае, незвычайнае месца. Безумоўна. А Масленіца — гэта свята ў гонар вясны, у гонар сустрэчы вясны. І бліны з гэтым звязаны непасрэдна, бо гэта не проста смачная страва. Проходите сюда, колеса. Запрашаю вас у наш замак. Калі ласка, праходзьце за мной. Так, жалко, на входе не выдавали них стволов. Главное не грохнуться сейчас, пока снимаю. Калі ласка, заходзьце. Можна пагрэцца каля каміну. Можна прысесці, адпачыць. Ну, можна пастаяць, як вам будзе зручна. Итак, сябры, адкуль ці здалёк прыехалі к нам? Брэсце, добра. А мы из город привезли, кстати. Да, так. З поўдня прыехалі, адпаведна, прынеслі нам вясну. Дык вось, прыехалі на Масленіцу. Якія сімвалы Масленіцы вам вядомы? Вось самы галоўны сімвал Масленіцы — гэта, канешне, пудзіла, чучела па-руску. Нашыя продкі заўжды рабілі пудзіла, якое ўвасабляла ў сабе вобраз зімы, потым гэтае пудзіла спальвалі на вогнішчы, і такім чынам лічылася, што нашыя продкі праганяюць зіму, і што вам трэба будзе зрабіць? Вам трэба будзе пранесці, разумей, свой шлях. Вось гэтае пудзіла, каб у канцы на нашым вогнішчы яго урачыста спаліць. І калі вы гэта зробіце, я ўжо ўпэўнены, што да нас прыйдзе такі сапраўдная вясна, а з ёй усё самае лепшае, і ўсё ў нас з вамі будзе добра. Застаецца вызначыць, хто будзе ў нас пудзіладоўшай. Так, хлопец жанаты ці не? Не, а дзеўка є? То зараз дзеўку табе намалюем. Кладзі, калі ласка, на стол. Так, дзяўчаты, усе, хто зацікаўлены, каб хлопец не застаўся без дзяўчыны, давайце намалюем што-небудзь. Вочы, вусны, да, давайце. Нет, так я посмотрю, что Какого цвета глаза? Какого цвета глаза? Разрисовывайте. Не знаю, любые. Давайте голубые и погубастее сделайте. Это он О, сегодня ты спалит. Прыгажуня, глядзіце, якая топ-мадэль. И брови, брови. Обязательно. Топ-мадэль. І вось не трэба ніякай жонкі. Забірай да хаты. Рот, надо Губы, да. Кусти, С этим. І так, ну вось апошняя рыска, каб завершыць вобраз. Давайце хустку ёй павяжам, такую прыгожую хустачку, так. Ну і ўсё, глядзіце, якая файная дзеўка ў нас атрымалася. Так. Ну вось, твая дзяўчына, будзеш з ёй жыць весела, але Недолго. Недолго. Так, 1,5 гадзіны ў цябе ёсць, таму давай напоўніцу выкарыстоўвай гэты час. Сябры, ну што, галоўны сімвал. Ну і, калі ласка, ідзіце, ідзем далей. Ну, какая у тебя девчонка. Пристает, пристает. Ё-моё. Что там? Костылянка, кухарня. Возможно. Вы не тут ее забирали? Видишь, каждой группе дает это. Меч в камне. Понятно все. Потом будем фоткаться, если. На перемене кого-нибудь. Или на урок. Вот как течет все. О, гильотина. Бреста. Блізкі свет пры 4 гадзіны, напэўна, да. Извините. Вось, ой-ой-ой, стаміліся, стаміліся. Не, у нас хорошая компания, нам было весело. Ну, слава Богу, але тым не менш, вось, усё ж такі не блізкі свет, поэтому крышку адпачніце, я крышку для вас папрацую. І так, спадзяюся, добра вы ведаеце, хто такі каваль і чым ён, каваль, займаецца ў кузні. Працуе з жалезам, прынамсі жалезам гарачым. Кавальні, і зразумела, самае галоўнае у нас што? Горн. У горн мы кладзем жалеза і спрабуем яго нагрэць. Падкажыце, калі ласка, да якой тэмпературы? 800? 800-900, безумоўна, так. 800-900. Калі мы награваем наша жалеза больш, то яно можа згарэць. Ёсць такая прымаўка: «Не доводите до белого каления». Это тычыцца не только ваших нервов, да? Калі там жонка мужыка, ці мужык жонку довел до белого каления, все, проблема. То бок, калі я давяду наша жалеза до белого каления, яно таксама згарыць, як і нашы нервы. Вось. Я зараз наша жалеза нагрэў до градусаў 800-900 і спрабую яго ператварыць у пэўны выраб. А выраб які? Што это может быть? Швайка. Швайка. Хорошая штука, але это, конечно, не швайка, але вось. Бачыце? Хтосьці кажа, што это клюш. Магу вам сказаць, што у нас, у беларусаў, ёсць такі звычай на прадвесні замыкаць зіму і отмыкать вясну. Вось. І понятно, што это такі сімвалічны ключ будзе, які вы будзеце выкарыстоўваць у абрадзе замыкання зімы. Зразумела, это як бы да нармальнага дэкаратыўнага ключа это далёка, таму што мы на гэта не маем часу. Але такі образ ключа, ён захаваўся. Поэтому, кто сказал про ключ? Вы. Калі ласка, вось вы, напэўна, і будзеце замыкаць. Ой, Ваша дзякую. супольнасць сёння зіму. Ключик не гублять, і ён сёння вам спатрэбіцца. Дзякую вам за вашу увагу. І вас чакаюць у Ганчара, калі ласка. Воспринимает. Мне кажется, он Не выдержит. Залезь. Нет, вот подставка для ног. Как раз голову вставляешь и голову вставляешь. Все, уходим, уходим. Сползайте с коня. Рыцарь. Все, пошли. А то там не увидим, как Леха свою бабу спалит. Вот здесь уточки. Да, надо будет потом все это. Более детально изучить. Мы сейчас просто бежим тут. Да. Ага. Баран. Таран. Баран. Таран. Баран, таран. Нет, там козел больше, чем баран, правда? Ну, это что-то там. Дверь открывай. О, как щебрень такое это. Костел еще один. Еще один. Не костел, без креста. Вот такие же архитектурные. Леха со своей бабой все ходит, ходит. Да хоть поцелуй ее. Помада останется, если мы поцелуем губы. О, гончарня. Тепло ему, наверное. А что такое вырой, может, кто скажет? Рай, от слова рай, да? Рай, да, это таки народный. Мы случилось, что Стрелами. Лук со стрелами. Да, продают. Не знаю, ценник. А лук в какую цену, скажите, пожалуйста? 20. Ну, а свята было такое, день прилета птушек адзначалі. Сороки, ці сороки. А что виробами глиняними довгий час користатися ми маємо магчымасць? Шкляное покрыццё паліва, гэта є звычайнае шкло ў парашку. Ну, у нас з вами зараз часу няма гэтую свістульку сушыць ды абпальваць. Трэба будзе штосьці з вас цёплымі далікатнымі ладонькамі панасіць паўгадзінкі. Ну, тады ўжо можна будзе, калі да гары дойдзеце, пасвісцець ды весну пакухаць. Да вядуні, калі дойдзеце. Так, зараз такі дзве адсуліны яшчэ зробім. Ну что, кто у нас? Можно прикрыть другой ладонькой, коли ручки змерзнут, кому-то еще передадите. Ну а к нам после экскурсии можно будет вертаться, сувениры поглядеть. А зараз треба рухатися далей, напереди шмат цікавого. Спасибо. Книгарня, друкарня. Да проводьте на сонейка что-нибудь. Есть это сярэднявечны квартал, бачыце, размешчаны замак. У замку таксама ёсць экспазіцыя, куды можна было зайти. Так, пасля экскурсіі можна зайти, бачыце, там, дзе свет гарыць, там размешчана бальная зала. Далей Где свет цэнтральная горит, можно зайти магутная будет. вежа, там есть галерея замкаў, якія На втором этаже, где мы не страшныя. Далей есть капліца, где можно было помолиться. Далей такая, бачыце, яшчэ одна зала, там, где свет гарыць. Там размешчана вялікакнязская зала, прысвечана першаму князю, заснавальніку где второй этаж? Вялікакняства Міндоўгу. Вы таксама можете зайти в те, там яшчэ памяшканне для рыцараў. Глядзіце, зараз мы з вами знаходзімся ўжо ў квартале рэнесансным. Это часы 16 стагоддзя. І ён, бачыце, трошкі адрозніваецца. Калі ўсё ў сярэднявеччы рабілі з каменю, з цэглы, то ў часах рэнесанса з'яўляюцца, пашыраецца тынкоўка, з'яўляюцца калоны, мудрагелістыя формы, вокны будынкаў становяцца больш шырэйшыя. Першы будынак рэнесанснага кварталу Гэта будынак, прысвечаны беларускай мове. Туды зайдзеце пасля экскурсіі, даведаецеся пра гісторыю беларускай мовы, як яна развівалася. Далей наша друкарня, дзе расказваецца, як друкаваліся. Каб вы паглядзелі, як адказна ваш бабануша трымае ляльку. Зробіцца не выбраць, ішлі да школы, 16 стагоддзя калегіума. Да, там, дзе Брэсцкая крэпасць, там, дзе У 16 стагоддзі з'яўляюцца вось такія школы, калегіумы. Там атрымліваюць вельмі добрую адукацыю, для іх вучыцца на універсітэце. Праўда, веды ў той час трошкі іншыя былі, было менш і часам спецыфічныя. Напрыклад, шлях ператварэння. І гэтым займаліся вучоныя алхімікі. Што можа лепш для вечнай адукацыі багатым? Гэта нас стагоддзя не хапае. Прашу дапамогі. Калі ласка. Вясна. Я верыла ў вас. У вас усё цудоўна атрымалася, і я вам удзячная. Я хачу вас парадаваць. Той, хто складаў, вясна на вас наступіць заўтра. Хто не складаў, усіх вясна. Тоже завтра. А еще смешнее. У нас завтра дочки родятся. 30, она на 30 лет. Сям'я не памятала, я буду шчаслівы, але ён атрымаў праўду. Нет, конечно. Я так все правду рассказываю. Ну што, даражэнькія, бачу, што вы Масленіцу святкуеце, а прыйдзе Масленка, будзе ля пупа красненька. А Масленіца палізуха сыр масла палізала. А я вядомая гандлярка, якая гандлюе захадам з усходам. І мяне сёння запрасілі ў Сулу, каб менавіта для вас прадаць самы настоящий, сапраўдны, свежы сельскі тавар. І вам абавязкова мяне штосьці трэба набыць. Пойдзем, пакажу тавар, праходзьце, калі ласка. Запрашаю вас, становіцеся шырокім паўколам. Даражэнькія, толькі для вас сапраўдныя сульскія снежкі. Разлятаюцца, як гарачыя піражкі. Рубль штучка, 5 рублёў кучка, каму сняжок, купляйце. Налетай, не скупись. Раскажу, што можна рабіць, дзяўчаты. Па-першае, можна зіму замарозіць. Вы можаце пакласці ў лядоўню, і ў вас будзе свая зіма. А можна вопыты праводзіць, эксперыменты. Соль, цукар альбо вада, чаго хутчэй растае, эксперыментуйце. Можна ў снежкі пагуляць, можна хлопцу даць пасмактаць. Бо, глядзіце, гэта ж не проста снежок, гэта смактулятар. Дзяўчаты сабе заўсёды знойдуць якую-небудзь цукерку, а вось хлопцам складаней заўсёды, праўда? Хлопцы, усяго за рубль, асалоды на ўсё жыццё. Калі ласка, рэкламую. Можна ад мядзведзя адбіцца. Глядзіце, дзяўчаты, што робяць хлопцы. У пешчэру каго першага? Жанчыну. Калі там звяры, да, то яе парвуць. У ліфт каго першага? Зноў. А да мядзведзя каго першага? Ага. А мядзведзь патрабуе альбо дзеўку, альбо пасмактаць штосьці. Ну, глядзіце, можна яшчэ адбіцца. Усяго за рубль, і у вас вон колькі варыянтаў. Вырашайце самі, я вам прапанавала тавар, тавар добры, апошні. Будзеце вяртацца, ужо нічога не будзе. Ёсць яшчэ адзін тавар. Итак, думаеце, што гэта? Каменчик. Не, гэта не камень. Гэта не проста камень. Гэта ваша сауна, джакузі. Гэта ваша лецішча, гэта яхта, дракар. Гэта каштоўны камень канца 18 стагоддзя. Камень з падмурку нашага замка. Каму? Разберете? Кошт Так рубль. продавать будете. Каму сокровище за рубль? Каму 18 стагоддзя? Яго можна нагрэць і прыкласці да вольнага замка месца. возьмешь. А можна так сувенірам оставить. Ну каму трэба? Не, не трэба? Ну, глядзіце, я не настойваю. А апошнія тры засталіся. Ёсць яшчэ адзін тавар, той, які вам ніхто ніколі не прапануе. Гэта той тавар, які ёсць толькі ў мяне і толькі зараз. І нават калі вам хтосьці скажа, што гэта такі же сульскі тавар, не верце. Бо гэта зусім іншы будзе тавар. Гэта як у адну і тую ж рэчку не ўваходзіш дважды. Кубок. Самае апошняе сульское свежае паветра. Кому падыхаць усяго за рубль. Мы так дыхаем. Там не такое. Вы не адчуваеце. Справа ў тым, што калі дыхаеш бескаштоўна, ты не адчуваеш кошт гэтаму паветру. Ты не адчуваеш, што ты ўяўляеш у гэты час, бо яно ўсё пераблытваецца, усе гэтыя пахі перамешваюцца. А калі ты дыхаеш за грошы, да яшчэ з такога збана, то гэта у кожнага сваё ўяўленне. Хтосьці адчувае водар свабоды. У кагосьці гэта дзяцінства, у кагосьці гэта пах мёду альбо траў, у кагосьці гэта бабуліна хата, у кагосьці гэта свае ўяўленні. То калі трэба адчуць свае ўяўлення, то можна за рубль падыхаць. А, я Глядзіце, думала, паветра да вечара с будзе. собой как бы забрать, а так. С собой за 100 рублей отдам. С бану Гончара купила за 50 и на 50. И на 50. Да, я вам запакую. Да, калі хочаце, калі ласка, 100 рублёў, свежае сельское паветра на 50 вздохаў. Ну, калі трэба. Последние Да, вздохи. дзяўчаты, хлопцы, ёсць яшчэ адзін тавар. Але за гэты тавар дзёшава не аддаю. Да гэтага ўсё было па рублю. За гэты тавар бяру золата. Зубы залатыя, можа, ёсць. Пярсцёнкі, завушніцы. А уже в кармане. О, кладзіце сюды, я себе на новую ліску збіраю. На Давайте. новую лиску. А лиска продается? Не, лиска за 50 зубов вчера поменяла. Золотые были зубы, 50. Но не Лискины, человечие, да. А вам дам тое, что вам неабходна будзе для того, каб спаліць Марэну. Калі пойдзеце паліць гэтую дзеўку стары год, да, гэтую старуху, паліце яе. Хай разам з ёй згарыць усё дрэннае, усе хваробы, непрыемнасці, сваркі, якія былі ў мінулым годзе. Бо Новы год пачынаецца вясною. Молодое. І вясною птушкі на сваіх крылах прыносяць багіню вясны, маладосці, прыгажосці і кахання лялю. І вось гэтай лялі, калі прынясеце гэтую птушачку, яна ў адказ вам дасць хлопца, шчодрага, багатага і дзяцей здаровенькіх. Трымайце. Ахвяру прынесці в жертву, даць ей дар. Ключ аддадзіце таму богу, які зямлю адмыкае, расу выпускаю. І яшчэ на вашым шляху будуць два падарункі, якія вы для багоў павінны набыць. Таму адпраўляю вас далей па маршруце. Добрага вам адпачынку, смачных вам блінцоў, дзяўчаты і хлопцы. Ну і добрых вам экскурсаводаў, такіх як я. Спасибо большое. Дякую. Молодец. Да, і вас уже зовут. Я замекнул. Шчыра дзякую, конечно. Дзякую вам. Дом эконома. Это весело, как агрессивно нас снимают про ковбоев. Отель дом. Салун типа? Ну, салон, да. Пан Старки. Ресторация. О, там Старка будет. Нет? Господня. Отель Господня. Звучит. Гостиница. Тут три гостиницы, по-моему. Здесь Новый год. Сустракаси. Смотри, дама какая. Ресторан. Ага. Я у вас жыццё ўдыхну. І прыйшлі мы вось якраз сюды, бліжэй да эпіцэнтра Масленіцы. На Масленіцу, ведаеце, бліны пякуць і ходзяць на бліны да такога, можна сказаць, самага дарагога і блізкага чалавека, да? Да каго? Да цёшчы. Ці да свякрухі. Ага, як да свякрухі, то да, так. Я вас разумею, это асобы чалавек у жыцці нашым. Але вам пашанцавала. Я сёння буду вашым персанальным коучам. Да. Па шчасліваму сямейнаму жыццю. Пасля маіх сеансаў вы будзеце сябе упэўнена адчуваць у гасцях у цёшчы ці у свякрухі. Вы будзеце да іх заходзіць от так, высока поднятай галавою і, галоўнае, так жа выходзіць з гасцей. Шаноўнікі мае, ці ёсць тут людзі, каму пашанцавала мець цёшчу, у каго ёсць цёшча? Ну поднимай руку, Ходи что ты так сюда. скромненько? Ходи сюды. А больш няма шчаслівых? А у каго ёсць свякруха? А, так, хто? А ну, хадзіце. А, давайте так. Даражэнькія мае, я у вас запытаюся, адказвайце только честно. Вы называете свекровь, а вы тещу Сонейкам. А все зразумела. Але зараз мы з вами падрыхтуемся да таго моманту, калі гэта слова, магчыма, выратуе вам жыццё. Магчыма, калі вам прыйдзецца сказаць: «Маё, да, маё Сонейка». Итак, вось вам, каб Сонейка не апаліла вочы, вось вам эти акулярчики одеваете. Там будет вверх с низом перепутан право слева. Сейчас все объясню. Так. А, подождите, можно? Можно и Подтяни. А как его подтянуть? Вниз. Так, и мы его. На крота похож. Усё добра? Вы где? Действительность увидит. Итак, даражэнькія мае, хто дапаможа, хто будзе вадзіць гэтага маладога Иди, рыцара? жена, води. Ёсць у яго Ты будешь снимать? группа Иди. поддержки? Да, Есть. жена. Все, пусть. Так, бярыце яго за ручку. Девушка, наверное, не так сейчас очки одела. За ручку, так. А хто паможа? А як вы думалі? Перевернуть надо. Лёгка наверное. не будзе. Хто павядзе яе? Надо мужчину просить. Мужчину. Хадзіце сюды. Так, бярыце за ручку. Так. Даражэнькія мае. Сядзіце сюды. Медленно. Так, у руку патэльню. Так. О, взяли. Итак, усё проста, як барабан. Вам трэба будзе абвесці іх вакол гэтых чурбачкоў. Але паслухайце, самае галоўнае. Тут не хуткасць, не хуткасць. Галоўнае вярнуцца ад цешчы, ад свякрухі жывымі. З непашкоджанай псіхікай. Таму да. Итак, идем, идем. Как не надо обводить? Покажите. Просто змеечка. Змеечка. Змеечка, не спяшаемся. Не спяшаемся. Вядзіце яго, як мядзведзіка. Видите, як паслухмянага такога мядзведзіка, ён і слухаецца, видишь, ён ідзе. Назад точно? Назад, конечно. Бо не дай Боже взять у тещи посуду и не поставить назад. И всё. Поставь, где взяла. А як ён яе вядзе, як сокровище. Паглядзіце. Так, а патэльню поставить назад на пень. На пень. А, да. Левее, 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 чуть-чуть. Там перепутано все. Да, можно. У меня руки же Тут, есть. видать, годы сумесного жыцця. Да. К себе, к себе, к себе, к себе, к себе, к себе, к себе. Але трэніроўка маладых, вы ж ведаеце, гэта задавальненне, мае даражэнькія. Итак, можна здымаць. Шаноўненькія мае, я бачу, што, ну, да мядзведзя ваша група хутчэй за ўсё дойдзе. Да, далей не ведаю. І ведаеце што? Я маю гонар уручыць вам вельмі моцны артэфакт. Гэта наканечнік лёсу. І калі вы дойдзеце да капішча, то вы прынясеце яго ў ахвяру Перуну. А Пярун дасць вам откровение, што з вамі будзе далей. Трымайце. І я вам таксама дам прагноз, што будзе далей з вамі ў бліжэйшы час. Калі вы пойдзеце за нашай прыгажункай, то вы патрапіце ў цёплую хату з гарачымі бліночкамі, мае даражэнькія. Таму ідзіце за ёй і добрага вам адпачынку. І з мядзведзем паакуратней. Пекарня, свежий хлеб. Здравствуйте, коллеги. Здравствуйте. Ну, ще. Давайте хоть чмокнемся, а то больше не убачимся. Первый, первый. Она первая. Так, мае даражэнькія, ой, успели нават 3D рэснічкі зрабіць 3D? свае прыгажыя. Сядайце на лавачкі, даражэнечкі, сядайце, сядайце. Ну што, мае даражэнечкі, я рада вітаць вас. Сёння мы з вамі пагаворым пра галоўны і смачны сімвал Масленіцы. Гэта? Блины. Конечно, гэта бліночак. А блін сімвалам чаго яшчэ з'яўляецца? Сонейка. А што нам дае сонейка? Тепло. Вясну, цяпло. Ну, Вітамін Д. Вітамін Д! Ой, які маладзец. Ну, яшчэ. Ну, яшчэ. Шчасце, сілы, радасць. Ну, усё нам дае сонейка. Таму, мае харошыя, масленічны тыдзень – гэта апошні тыдзень перад Вялікім постам. Менавіта на гэтым тыдні забаранялася ўжо есці мяса. Прызнавайцеся, елі мяса? Молодцы. Я только такое хотела мясо? похвалить, что молодцы, что все сказали правду, что не придется вам гореть с этой вот мареной своей. Наконец, одна вот у ней, конечно, нашлась и сказала, что не ела мясо. Мне не давали. А у яе замок на холодильнику. Диета. Нема. В Нема. холодильнику нема мяса. Няма. Веган. Ой, малайчынка з аднаго боку, але як ты без мяса выглядаеш добра. На масле! Ну, гавораць дзяўчаты, што ты масла ела. А масла ўжо тожа не можна есці. Так пачакай, так і бліны, яны ж малачко там, а малачка ўжо тожа не можна. На вадзе. А я ты, даражэнькая. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, зараз паглядзім, які блін яна спякла на вадзе. А ну, ідзі. Ідзі, мая даражэнечка. Договорилась. Ну, а што рабіць? Легко. Так. Так, глядзі, ну, праверым на вадзе ці на піве мы А як рабілі. попробовать будем? А я ж не знаю, як ты будзеш прабаваць. Благо размешаны. Благо. Благое тесто. Ну, так а што я зраблю? Не знаю, надо Мешай. мешать. На, буду мешать. Мешай, Кому, мешай, кому, даражэнькая. кому ты будешь мешать? На сабе будзем мяшаць. Будем печи? Ну а як? Давайте. Так правер патэльню. Разогретое. Правер. Горячее. Пачакай, так можа давай на. Плевать не буду. Не, не плюй, бо яшчэ ж есці трэба. Ага. Так, калі ласка, бяры патэльню. На. Так, ну наливаем. Наливаем. Можно и 100 грамм налить, не обязательно А блин. ёсць? Ну к чему я? Вы же у гости пришли, не я. У меня закуска, у вас патэльня. Где ваша пательня? А, вот. Усё тут со мной. Ну што, даражэнькія, першы квест наша гаспадынька прайшла, сонейка ў яе вельмі прыгожая атрымалася. Здымай, здымай. Бачыш, якое прыгожае сонейка? Здымаю, здымаю. Здымай, здымай, здымай. Ну, а наступны квест, табе, моя хорошая, трэба перавернуць. Это Рановато. Тако? Не, Не умеешь? я так еще не умею. Ты яшчэ не умеешь? Ну, добра. Дазваляю лопаткой. Попробуем. Дазваляю. Ну, а як ты думала? Ну, так а як? Так Пательня твоё ж, добрая. так твоё ж тесто. Это ж, Тесто-то мое. ну, А нешта у него. Усё добра, это крышку нешта забілася нешта. Опа! Так, блиночек перевернула. Малайчынка. Хай крышачку падпячэцца. Ну, пачакаем жа. Каб як сонейка было. Ну, каб падрумянілася, ну, а то, ну, неяк бледновато, бледновато, ну, надта невысокае, ну. Ну што, а цяпер сульская гліняная талерка. Бачыш? Чаго смяешся? Талерку ў рукі даваць. Талерка. Во гэта на талерку похоже. Боже мой, боже! Блин, Ручки! растаяли. Што смешнага? Нічога смешнага няма. Бяжы хутчэй, усіх тут частуй. Каждому по куску. Каждому, кожнаму, Себя кожнаму. Держи. Отрывай. А я Нормально думаю. отрывай. Иди, там на всех не хватит. Я тебе оставлю. Нет, я ж не ем такое. У некага пост? Не. Правда? Кто-то мясо, кто-то тесто. 40 кило скинуть просто хочет. А чаму гаспадыню ніхто не хваліць? Ой, жуть. Ой, моя ты гаспадынька, каб ты пякла тыя блиночки кожны дзянёчак па цэлых 100 штучак. Кожны надта Кожны. часто. Не, гэта хвальба яе такая, ніякая ж это угроза. А я хочу сказать, что у нас выпекается свой хлябочек пшеничный, ржаный, с цельнозерновой муки, на заквасцы, без цукру, с добавлением медика. Мои дороженькие, у вольны час можно приходить до нас и набывать наш хлябочек. Ну а зараз за гэтым прыгожым хлопчыкам, бачыце, які хлопчык вас чакае, і ён павядзе вас на наступную станцыю нашу, локацию. Блины. Ну что, гаспадынька, бабу ношу? Буду пробовать. Сама пробуй, хотя как А это дай у нас. Покорми эту. Ей скоро сгорать. Сделай она. Ну, молодец. Скоро гореть, поэтому. Спасибо большое. И вам всего наилепшего. До свидания. О, козлы. Станцию с нами карагод поводит. Ну, такие грайцы. Вижу. Там баран. Называем наш карагод. Татарский, что написано? Хата бортника татару, значит, наверное, татарский. Хата бортника. Ух! Баба танцует. Это, конечно, знает, куда идет. помирать скоро. Последний танец. Бжилки. Вітаю вас, даражэнькія, у нашай хатцы. Хатка наша завецца хаткай бортніка. Бортнікі – гэта старажытныя пчаляры. Калі вы жадаеце больш даведацца, чым яны адрозніваюцца ад звычайных пчаляроў, чым яны займаліся, альбо пра жыццё пчолак даведацца ці нешта набыць, у вольны час прыходзьце, будзем вас вельмі моцна чакаць. Хатка наша знаходзіцца ў мястэчку, а мястэчка — гэта такая невялічкая вёска. Ну а жыхары вёскі, яны заўсёды чымсьці занятыя. Вясна, лета, восень, яны дзе працуюць? Канешне, у полі, на агародзе, гэтак далей, з зямлёй, да, возяцца. Як гэта хто так казаў, да? Страдае, яны страдаюць. Дык вось, страдаюць яны там. А калі надыходзіць зіма, яны ўсё роўна займаюцца справамі. Толькі справы адбывалася гэта прыкладна ў 16 гадоў. Яна павінна была цалкам скласці сабе прыданае. І першае, на што звярталі ўвагу сваты, калі прыходзілі сватацца, не на то, якая ты прыгажуня, якая там у тебя вопратка, якія там у тебя валасы, а на то, магчыма было зазірнуць, але можна было. Это вы мне показываете? Да. Усім показываю. И вам, и вам. Все уже можно? Да, конечно. Пожалуйста. Что? Так, паглядзім, што атрымаецца. Глядзіце, займаюцца нашы дзяўчаткі рознымі справамі. Справы гэтыя марудныя, манатонныя. І кожная дзяўчына пра нешта сваё думае. Пра што звычайна думаюць дзяўчаты? Пра хлопцаў. Молодец. Пра хлопцаў, сапраўды. Вуз, пра вуз думает. Ведаеце, што такое вуз? Выйти удачно замуж. Вось. Гэта не ад мяне, гэта не я прыдумала гэту абрэвіатуру, да. Але вось з вамі сваімі вось гэтымі ведамі падзялюся. І каб наблізіць гэты час, дзяўчаты не проста думалі, а яны звярталіся да багіні Лады. Бо Лада — гэта тая багіня, якая адказвала за побыт, за сям'ю і за добрых жаніхоў. А каб яна была больш лагодная, яны неслі ёй падарункі, зробленыя сваімі рукамі. Часцей за ўсё паясочкі. Бо без пояса было немагчыма даросламу выйсці на вуліцу. Выйшаў без пояса, пра цябе казалі, якая прымаўка? Нешта ты распаясаўся. Не паважаеш людзей вакол сябе. Вось. Таму неслі падаруначкі. І вы сёння таксама трапіце да Лады. І ў залежнасці ад таго, як вашыя дзяўчаткі папрацавалі, можна будзе Ладу аб чымсьці папрасіць, калі добра папрацавалі. Паглядзім, што ў іх атрымалася. Пускайце. Гляньце, якая прыгажосць, вы бачыце? О, трымайце моцна, падарунак зробіце, і потым можна будзе Ладу усім пра нешта папрасіць. Але ўсё ж такі гэта не асноўная мэта вашага падарожжа. Самае галоўнае сёння каго сустрэць? Вясну, сапраўды. Але, на жаль, вясна не пачнецца, пока наш сульскі мядзведзь не прачнецца. Тут побач ёсць бярлога. Можа, вы дапаможаце выйти? Не? Дзе медведь, да? Сразу. Я готова. Готова. Уже у нее копье. Я. У меня с оружием в Будем руках, будить. Поэтому. Якая піка. Добра, ідзем будзіць. Такое да Ну, медведя вы можно. Осторожно, уже, можа, ведаеце, што чалавек, які доўга спаў, яго ты з пікай адразу там тыканеш, невядома ж як. Можа, так асцярожна. Вось. Ідзем да мядзведзя? Да. Я ведаю іх. Добра? Мы з імі дамовіліся. У вас не толькі дзяўчата, вы пэдзікі барадаты. З якійсь страхалюдзінай. Холостяк. Не обижай. Красавец. Ага. Так, гляньте, гляньте, все. Сонца маё, я, конечно, разумею, што ты дзяўчат не бачыў, не жанаты быў. А чаму ж ты такую выбраў? Это они выбрали. Я просто Хто яе смотрел. маляваў? Я до вас на мейкап не пойду. Просто. А вочкі видали, что ручки хапали. Теперь волочишь, как дура, двери всю дорогу. Своя ноша не тяжелая, поэтому. Ну ты уже ж в реальном житті нормальный выбирай, а. Я сделаю работу над ошибками. Ну вось, бач, табе сёння даецца шанец, каб ты паглядзеў, як не трэба рабіць. Адкуль прыехалі? З Бярэсця. Синагога у вас старая там была. Там сейчас кинотеатр. О, бачыце. У нас там весна, у вас тут что-то непонятное. То есть, Там снега нет вообще. У нас снега нету. няма снега? Уже нету. А у вас тут надо боты. Ну, мы в кедах. У меня еще трусы с начесом, видишь? До колена. Кормильца павінна быць у цяпле. Да. Я, конечно, ее не карыстаюся, але ж мало ли, а вдруг? Жизнь большая. Ну, медведя там убачыць, кого. Видите, 10 гадоў вось сюды на працу хожу праз лес, ні аднаго маньяка. Я нават з пирожками хожу. Хоць бы хто. Так надо с таким громкоговорителем У ходить. радыусе 30 км ні аднаго. Я правярала. Микрофоном пугаешь. А шла бы посвистывала. Ну, надо было снимать. Да я уже и пела. И полураздета ходила. Тара-та-тара, маньяк, маньяк. Маньяк, маньяк. Ну, ніяк. Ведаеце што? Што, будем будить эту падлу? Пошлите. Будить будем. А ты бородатый, да? Нет. И не женатый? Да. Я с тобой. А у вас колечко, все. А что? А ты бачиш, якое оно? Неважно. Ой, бля. Я тебе паспорт могу показать. Там ни одного штампа нема. Как я запишла. Как тушечки прилетели, как клеточки были. Треба його побудити. Скоро ж 8 скликання. 8 скликання. Ось, треба його їх побудити. Каб його побудити, треба сказати таке слово. Медведь, вставай, весну зустрікай. Готові? Гурт Березня, так? А вы ж коллектив, одно целое, никто не выпячивается. Три-четыре. Медведь, вставай, весну сустракай. Вставай же, вы лепей не скажешь. Слова забыли уже. Я такие хорошенькие. Лапунька, да? Худой Ну такой. добре, дівчата, а ти чого залишаєш? А я поддерживаю тренд. Чудово. Доброї раніці, альбо доброго дня. Ну для мяне раніца, бо я толькі прачнуўся. Полгода спить. Паўгады, менавіта так. Не евши, не пивши, меня не бачивши. Я ж скажу, поэтому и он мой. Ну, конечно, калі я сплю, яна да белага мядзведзя слухаецца. Тут ж я ведаю. Усё я ведаю. Наши яны такие. Але ж насамрэч сустрэча з веснавым мядзведзем нічога добрага для чалавека не прыносіла. Спаў ён паўгады, гэта так. Нічога не еў, дарэчы, не піў, нікога не чапаў. Тут вясна, ён выбраўся з бярлогі, і яму ўсё адно, што і каго есці. Калі пройдзе міма карова, ён яе заламае, загрызе. Калі гэта будзе чалавек, тое самае будзе і з чалавекам. Але ж калі яны разміналіся, чалавек з мядзведзем, і мядзведзь не чапаў таго чалавека, лічылася, што гэты чалавек самы шчаслівы. Ён не пакалечаны, ён здаровы вяртаўся дадому. Пасля таго, як чалавек сустрэчы мядзведзя вяртаўся дадому, на гэтую сцежку, дзе яны размінуліся, ён прыносіў усё, што яго было. Цукеркі альбо манеты. І вярталася яму гэта ў 1000 разоў больш. Падкажыце, калі ласка, вы мяне разбудзілі? Да. Разбудзілі. Вы жывыя, здаровыя? Як ёсць цукеркі, як ёсць нешта смачнае, ну альбо манетка, ад чыстага сэрца можна кінуць у шапачку. А я вам пакуль распавяду пра вось гэтую ляльку, пра Марэну. Што ж з ёй трэба рабіць? Марэна. Гэта сімвал усяго дрэннага, што адбылося з намі зімою. Зараз вы пойдзеце на капішча да сапраўднай вядуні. Я не жартую, вядуня сапраўдная ў трэцім пакаленні. Яна распавядзе, як з гэтай Марэнай прасціцца, як прасціць усё і сустрэць вясну. Да пабачэння! Так будет. Жалко палить. Уже пахнет. Уже пахнет. Расставаться со своей Мареной. Я уже никакой прирос. Да. Даже ни разу не поругался с ней. Ну, молчит, как это, идеальная. Ну, с тобой. Всегда красивая. Да, станция. Да. Вот чараўніца, вот чараўніца. Ага. Здравствуйте. Ну что, последние минуты твоей жизни, Марена. Смотри, там прикольные, даже завернутые. Ну што ж, завіталі вы на тэрыторыю, дзе нашы продкі займаліся рознымі абрадамі. Некаторыя баяліся нават ступіць на гэту зямлю, бо думалі, што прынясуць домой нешта дрэннае. Так ведаеце, дзе абрады, значыцца нешта чорнае. Але перад тым, як вы сюды шлі, мы вас, канешне, падрыхтавалі. Таму баяцца няма чаго. Давайце знаёміцца з багамі, якімі пакланяліся нашы продкі. Так? Чым жа яны займаліся? Сёння мы пабачым гэта іх вачыма. Першы бог гэта Пярун, які адказваў, канешне, за неба, за маланкі, за гром. Нават быў такі выраз, калі людзі сварыліся і на кагосьці насылалі, то яны казалі, каб цябе Пярун разабраў, да? Чулі, можа, такое калісьці. Дык вось, да яго трэба пакласці наканечнік ад стралы. Ці ёсць у вас такое? Ёсць. Так, калі ласка, падыходзьце. А ўсе астатнія, вы таксама загадваем жаданне, каб каля нас не было такіх людзей, на якіх бы мы зліліся, да, і хацелі б такое казаць. Усе дрэнныя людзі прэч ад нас, а мы самыя лепшыя. Паляскаем па далоні, каб гэта Молодец. адбывалася. Полязгаем. Наступны бог гэта Велес. Ён адказваў за прабуджэнне зямлі, за тое, каб зямля прачнулася і дала багаты ўраджай. Яму трэба пакласці ключ. Але што мы можам загадаць? Ну, канешне, жадаем ураджая, каб на акенцы у нас кветачкі раслі, да, прыгожыя, хто садзіць гэтыя кветкі, каб у кагось на дачы быў добры ўраджай і, канешне, у нас у Беларусі, для таго, каб цэны не падымаліся ні на што, так? Давайце пакладзем ключык, кожны сабе загадвае сваё і ляскае ў далоні. Так збылося. Малайцы. Гэта багіня Лада. Паглядзіце, якая прыгажуня, і стаіць не з пустымі рукамі. Багіня Лада адказвала за тое, каб у хаце заўсёды быў дабрабыт. Каб хапала ежы самой паесці, дзетак пакарміць, а яшчэ і гасцей пачаставаць. Раней лічылася, чым часцей да цябе госці ходзяць, тым ты самы лепшы сябар. Да, усе хацелі сябраваць з такім чалавекам. Ён лічыўся самым хорошим. Ну, давайце яе ўпрыгожым вось такой стужачкай. Паляскаем далоні, загадаем сабе дабрабыт у хаце. Малайчынка, вельмі прыгожа. Ну і апошняя багіня, гэта багіня. Гэта багіня Ляля. Не цяжка, да, запомніць? Гэта Ляля. Паглядзіце, якая яна маладая, прыгожая. Да? Да яе звярталіся, канешне, дзяўчата больш. Яны хацелі папрасіць у яе маладосці, прыгажосці, здароўя ва ўсе органы, дзетак, а некаторыя жадалі і мужа. Это зараз некаторыя разумеюць, што гэта не абавязкова, да? Але, як вельмі хочацца, то можна загадаць. Давайце кожны загадвае сваё, а мы ўпрыгожым яе вось такой прыгожай птушачкай. Паляскаем далоні, каб усё збылося. Вось чым займаліся нашы продкі. Трэба абавязкова падысці да вялікага кастрышча. Яшчэ паплясаць, пагукаць і нештачкі спаліць. Таму я вам жадаю дабрабыту ў вашай хаце, вам здароўя і прыгажосці. А вас перадаю ў рукі сваёй сяброўкі, якая давядзе вас да белага калення. Ой, да кастрышча. Калі ласка, праходзьце. Цікавыя рэчы тут будуць. Шаноўныя, мы з вамі знаходзімся зараз на капішчы. Это месца, на якім нашы продкі, будучы яшчэ паганцамі і язычнікамі, праводзілі розныя абрады. Увогуле раней лічылася, што чалавек вельмі цесна звязаны з прыродай. І ніколі людзі не лічылі сябе гаспадарамі прыроды, а толькі яе частачкаю. Вось, да прыкладу, зіма ў нашых продкаў асацыявалася са старасцю, вясна, наадварот, з маладосцю. Але што значыла вясна для тагачаснага чалавека? Гэта не проста сонейка ў небе і нешта там зялёненькае навокал. Гэта новае жыццё. З кожнай новай вясною распачынаўся новы ураджайны год. А вось якім ён будзе гэты год, залежала толькі ад прыроды. Будзе ён багаты ці бедны, шчаслівы ці сумны. Калі вясной усё замерзне, засохне альбо наадварот змокне, ніякага ураджаю не будзе, есці не будзе чаго. Якое ж у гэтым шчасце? Таму нашы продкі, будучы людзьмі мудрымі, лічылі, што вясну абавязкова трэба ушанаваць. Для таго, каб яна нам і падарыла вось гэтую ураджайнасць і дабрабыт. І што ж для гэтага рабілі? Збіралі ўсе старыя рэчы, якія былі ў хаце, і спальвалі іх у вогнішчы, для таго, каб вызваліць месца для чагосьці новага. І вось мы з вамі сталі ў кола, это сімвал нашага сонца, а сонца гэта сімвал жыцця. І першае, што мы зробім, мы паклічам птушачак, таму што менавіта яны з'яўляюцца першымі жывымі такімі веснікамі вясны. Птушачку маеце? Да. Калі ласка, іграйце. Мацней, мацней. О, падтрымаем музыканта. Каб птушачкі. Пачулі, падтрымаем. Ну, я так гляжу, нешта старое таксама з сабой прывалаклі. Што гэта ў вас? Марена. Марена. Ну, некая прыгожая, вочы блакітныя, як сённяшняе неба. Што рабілі нашы продкі з такімі марэнамі? Палілі. Палілі, яны Інквізіцыя. лічылі, верылі, што такім чынам яны праганяюць зіму, то есть яна сыходзіць і дае месца вясне, месца жыццю. Таму, калі ласка, падыходзьце да вогнішча. Давайте з гэтага боку. Стаўце сваю марэну ў вогнішча, там ёсць такі металічны кол, і вось за галаву яе так трымайце і туды. От так. Наша марэна ў вогнішчы, а мы з вамі падымем ручкі да горы, да нашага сонейка, паляскаем у далоні і што ёсць моцы, запішчым, каб пачула вся Сула. Мацней, мацней, шаноўныя, яшчэ раз. Малайцы, малайцы! У ход пускаем нашы ножкі і пачынаем танчыць, тупаць. Трэба зямельку абудзіць. Хопіць ёй ужо спаць, трэба прачынацца. Тупаем, тупаем. Ну і весь гэты абрад нам трэба завяршыць магічнымі словамі. Слухайце уважліва і будзеце паўтараць за мною. Ідзі, зіма, да мора, бо ты нам дакора. Усе разам. Ідзі, зіма, да мора, бо ты нам дакора. І яшчэ одну фразу паслухайце. Ідзі, зіма, да крынічкі і забірай рукавічкі. Ідзі, зіма, да крынічкі і забірай рукавічкі. Гляньце, як гарыць, як гарыць. На вашых вачах адбываецца цуда. Мы прагналі зіму і гатовыя сустрэць вясну. Ну, а колі гарыць, то, конечно, такую справу трэба замачыць. Таму, калі ласка, за нашым вясёлым скамарохам, ён ведае, куды вас трэба завесці. Калі ласка, праходзьце за мной. У правільнае месца. Калі ласка. Вясёлага свята на Суле. Дзякуй, што завіталі. Саундтрек. Вы калі будзеце выкладаць у соцсеткі, не забудзьце пазначыць парк гісторыі Сула, да. Да, по-любому. Под гэтую музыку это просто Он прикипел к ней просто. Одна единственная в жизни Ну, была. И то единственная забрали. баба, с которой не ругался. Новая з'явіцца, новая, прыгожая, маладая, вясёлая, Что нас ждут там, да? тонкая, Леша, все, звонкая. что не случается, все Всё к к хорошему, лучшему. да. Конечно. Всё, Не пошли. переживай, будет у тебя новое. Идите, идите, там ждут. Спасибо большое. Калі ласка, добра. Ух ты. Что такое бровар? Слово броварня, конечно, что там робили наши Что-то с пивом связанное. Он такую ерунду сказал, где вы Нет? почули? Жалко. Броварня это. Адкуль вы прыехалі? Бреста. Бреста Бугаем, гляньце, завітаў. Ну не, сапраўды ёсць такі стэрэатып, ось пра піва прысутнічае ў большасці еўрапейскіх краінах, бо там масава выраблялі гэты напой. Яны зараз славяцца. Вазьміце чэшскае піва, там нямецкае, бельгійскае, гэтак далей. У нас бровар на беларускіх землях гэта прадпрыемства, дзе рабілі вялікую шырокую лінейку розных таксама алкагольных напояў, але масава выраблялі моцныя, крэпкія. У нас рабілі гарэлку правільна, у нас рабілі спірт на продаж. Ну і таксама традыцыйныя нашы алкагольныя напіткі. Гэта старка, гэта крамбамбуля, О, крамбамбуля. гэта крупнік. Ну але зараз на нашым бровары мы робім сарматку. Што это за напітак такі, чаму ён так называецца? Зараз вам усё растлумачу, раскажу, ну і, канешне, трапім на дэгуста... Идём за мной, что вы стоите? Вы стоите, и мы стоим. Ага, то есть мне трэба рухацца, тады вы будете. Да, мы реагируем на движение, да. Прохладненько тут. А вот сарматка сульская. Зараз мы тут остановимся, пачакаем остальных. Ну что, признавайтесь, у кого дома есть такі запас борща? К сожалению. Да вы что, гляньте, трэба каб быў, можа ж не столькі, хаця бы одна, ну, але гэта разумна, гэта правильно. Мало якія госці прыедуць. Постучи по бочку. Подставки. Конечно, были бы полные тут. Все быстро выпивают. Небольшая бочечка. Да, там говидон на ней полз. Солод. Абрады. 11:40. Паражна. Холодильник. Наливаешь. А где Леха? Он, иди хоть чокнись. Чокнись. Что-то не пьет. Что кто-то не пьет. Вот я же пьет, да? А, выпил. Мышцы возьми, что ты. И сейчас. Леха, и... О, ничего себе. Гербы. Чего? Я герцог. Была сярэдняя шляхта, якая валодала некалькімі вёскамі ці нават адной вёскай, мела слуг і самі на зямлі не працавалі. Дробная шляхта ці засцянковая шляхта мелі звычайна адну валоку, 21 гектар зямлі, на якой працавалі самі. Курчак, гриб. А, Леха, тут еще его вверху. Нет, это граненка будет. Шклянка, шклянка. Так. Пад Мінскам, што маленькую частку можна назваць яшчэ шквалем. Гэта цалкам верагодна. І давайте апошняе слово. Як по-беларуску сказаць ой, цім'ян. А его оставили, ушли от него. Нет. А в Гульбурге мы были? Все домашние. Это что, часы? Монетки кладут. Зайдем сюда. Бяресте. А что такое? А, магдебургское право. Право магдебургское. Нет, не города, а магдебургское право. Потому что я сначала посмотрел 1390, думаю, что-то не сходится. А потом сверху блик. Писарь. Пишет. Усач. Вильна, 1389, горы. Интересно, с другой стороны как. Зайдем, пойдем в ворота, А не факт, что мы там будем проходить. Мы можем за территорией выйти. А мне кажется, вход и выход только один. Выход Там нет, выход там есть. стройка была. Выход есть, выход есть. А как мы потом к автобусу придем? Электронки. Нет, это не электронка. Менавіта ён у сваёй працы апісаў трохступенчатую ракету. Так, першыя ракеты 16-18 стагоддзя рабіліся У меня уже батарейка села. як паказана у нас на макеце, таўшчыня Надо будет солнышко заряжать. Что? Что вот это за штука? Ракета? Ой, как будто бы. Так вот он рассказывает про ракету. Казимир Семенович, да. Ничего интересного нет. Это, смотри, это из молота, для метания молота. Вот оттуда досталась пимпочка метания молота. Топорик старый. Застаревший? Нет, это специально. Застарили? Да, ты же сама здесь все застарили специально. Адам Мицкевич, Никола Гусовский. Теснение. Угу. Есть прикольная книжку прочитал. Угу. Можешь ее так тиснением отметить, что ты ее прочитал. И оно прям будет. Типа Она прочитано? тиснением прям вот, ну, уже никак не удалить. Что здесь было? Пока-утки. Так, поднимаемся на второй этаж. У нас уже чуть-чуть нагулялись, чуть-чуть. Волынка. Чубчик. А, это шито. Прикольно. Конференц-зал. Да, здесь, может, балы какие-нибудь. Ну. Сякера и пернач. Будем знать, что это пернач. Ну, пернач это типа с круглыми такими. Каля сякеры. Пернач. Как не лупи, попадешь. Ой, лыжка. Выдэлец, лыжка. Короли. О, паули. Трымальнік для кости с мясом? Да. О. Мясо вставляешь, зажимаешь и ешь. Какой? Им еще и махать надо, и себя не зацепить. Но здесь, знаешь как, они просто заносят и, наверное, просто тутук на одноразовый. Нижний удар, типа и все. Да. Не, ну двуручный, да, это Ну, когда ты спустился, то точно двумя, а если ты на коне. Попробуй его. Вот одноручный, вот сверху. Но там мелковатый. Нет, из плеча просто, нет, он не но не за плеча, просто рубящий удар. Колющий. Во, уже нормальный, вот там, где сабля. Вот это да. А мы сюда захотели. Да, это все, конец. Прикольно, да, дымка? Дымка. Это дуба. Дым стоит. Ладья. Смотрим. Там песня вот эта вот. Про